Тысячи рук поднимут свой стяг, толькі наперад, ні кроку назад. У Беларусі сёння адбываецца сістэмны эканамічны крызіс, які пачаўся як крызіс фінансавы, які потым перарос у сапраўдны сістэмны эканамічны крызіс. Мы маем праблемы з усім у эканоміцы, мы маем інфляцыю, якая расце проста літаральна кожны дзень. Мы маем дэвальваваны рубль афіцыйна ў 2 разы, амаль большым у 2 разы, а фактычна яшчэ нават болей. Мы маем суцэльнае абнішчанне нашага насельніцтва, і сённяшнія улады Беларусі выглядае на тое, што не разумеюць, што адбываецца ў краіне, і не разумеюць, што рабіць, таму што сітуацыя пагаршаецца літаральна з кожным днём. У першую чаргу, і гэта наша пазіцыя, пачынаць з палітычных зменаў у краіне, гэта ёсць перадумова. Па-першае, у нас не прайшлі ў адпаведнасці з законам прэзідэнцкія выбары, якія не могуць быць прызнаныя сапраўднымі. Такім чынам нам патрэбныя новыя прэзідэнцкія выбары, бо на сённяшні дзень у нас няма легітымнага кіраўніка дзяржавы. Калі няма легітымнага кіраўніка дзяржавы, няма легітымнага ўраду. У нас все кіраўніцтва, яно нелегітымнае. Это абсолютно ненармальная сітуацыя, якую абавязкова трэба змяняць. І самае цікавае, што вось якраз падзеі гэтага эканамічнага крызісу, вось той урад, прызначаны нелегітымным кіраўніком, ён у прынцыпе стаў галоўным віноўнікам гэтага эканамічнага крызіса. І людзі гэта ўсё болей і болей разумеюць. І я думаю, што паступова пратэсныя настроі ў Беларусі будуць нарастаць. Яны ўжо проста нарастаюць, скажам, з кожным днём. Это тое, што я бачу на вуліцах Менска ў размовах з людзьмі. Я абсолютна згодны са спадаром Саннікавым у тым, што вынікі выбараў абвешчаныя цэнтр выбаркамам з'яўляюцца неправільнымі, сфальсіфікаванымі і нядзейснымі. Што датычыцца таго, што патрэбны другі тур, это не ёсць нашай пазіцыі. Нашай пазіцыі ёсць тое, што патрэбныя новыя выбары. Маё асабістае меркаванне, што спадар Лукашенка, напрыклад, не мае права ўдзельнічаць у гэтых выбарах. На сённяшні дзень адзінай пазіцыі дэмакратычных сілаў датычна таго, што рабіць, няма. Падзеі ў Беларусі развіваюцца настолькі хутка зараз. Напрыклад, выказалася ідэя Народнага схода на верасень гэтага года. Што ў нас будзе да верасня, гэта вялікае пытанне. Могуць узнікнуць нейкія стыхійныя падзеі яшчэ ўлетку, і адкладаць нешта да верасня, гэта не вельмі рацыянальная стратэгія з нашага пункту гледжання. Я думаю, што ў самы бліжэйшы час партыі БНФ будзе нейкая прапанова, прычым прапанова для ўсіх дэмакратычных сілаў наконт кансалідаваных дзеянняў менавіта зараз. Таму што чакаць да верасня гэта занадта доўга ў сённяшняй беларускай сітуацыі. Ігор Лялькоў, намеснік старшыні партыі БНФ, спецыяльна для Інтэрпаліт.нет. Тысячи рук поднимут свой стяг, толькі наперад, ні кроку назад.